Падчас масаванай атакі Украіны больш за 10, імаверна, расійскіх дронаў заляцелі ў паветраную прастору Польшчы. Для збіцця аб'екта Украіна ўздымала ў неба знішчальнікі і прыводзіла сістэмы супрацьпаветранай абароны ў стан найвышэйшай гатовасці. Найбольшая рызыка мелася ў Падляшскім, Мазавецкім і Люблінскім ваяводствах. Там спынялі працу 4 аэрапорты, у тым ліку імя Шапена ў Варшаве. Адзін з беспілотнікаў упаў на жылы дом. Да пошуку збітых дронаў падключылі тэрытарыяльныя войскі, паліцыю і ратавальныя службы. Адзін з беспілотнікаў знайшлі каля вёскі Часнуўка пад Белай Падляшскай. Прэзідэнт краіны Караль Наўроцкі склікае надзвычайнае паседжанне Рады бяспекі з удзелам прэм'ер-міністра краіны Дональда Туска. Апошні пракаментаваў атаку наступным чынам. Я праінфармаваў генеральнага сакратара НАТО пра цяперашнюю сітуацыю і зробленыя намі захады ў дачыненні да дзеянняў, што парушылі нашу паветраную прастору. Мы застаёмся ў сталым кантакце.